Добрый день усім добрым людям. Вось гэта бойлер такі прыгожы. У нас термекс, але тут было што? Тут было так, што не было вось гэтай вось трубачкі силиконовой. Была просто заглушка, у каналізацыю туды заходзіла і ўсё. І тут замоўцы ставілі нейкі кубачак, каб сюды капала вода. Таму вось зараз гэта ўсё можна зрабіць пры дапамозе. Ёсць такія адмысловыя, у 50-ю трубу устаўляюцца. А мы зрабілі вось так. Латунны штуцер, сюды прыціснулі хамутом, паставілі яго ў каналюгу, каб яно сцякала. А сюды мы тут 9 мм. Гэта у нас трубка 10 мм. Таму трэба абавязкова сюды хамут ставіць і заціснуць, і ўсё будзе добра, нічога не здарыцца. Нават можна будзе і па гэтай трубачцы спусціць ваду з бойлера, сушыць яго. Раней, калі такога не было, людзі там розныя шланги тут, перахаднікі. Зараз ж вось так. І, дарэчы, такія ёсць сістэмы, яны з вадзяным затворам, каб яшчэ не смярдзела. Нам, каб не смярдзела, трэба тут добра паставіць хамуты, каб ніякае паветра з водарам, з каналізацыі да нас не прыйшло. Усім усяго найлепшага, бяспечнага карыстання бойлерам.